С 1 красавіка ў Беларусі дзейнічаюць новыя правілы ўезду ў зону адчужэння. Змяненні датычацца працэдуры падачы заяў на атрыманне прапускоў для грамадзян, юрыдычных асоб і індывідуальных прадпрымальнікаў. Заявы могуць падавацца ў пісьмовай форме праз кур'ера, паштовую сувязь ці ў электроннай форме праз адзіны партал электронных паслуг. Изменения коснулись перечня запрашиваемой для граждан Республики Беларусь персональных данных, что облегчит время на прием заявлений и на выдачу пропусков. В заявлении указывается фамилия, имя, отчество гражданина, паспортные его данные, в том числе идентификационный номер, место работы, куда следует и с какой целью. При вывозе и ввозе имущества либо каких-то грузов указываются сопроводительные документы. Рассмотрение и выдача пропуска осуществляется в день подачи заявления. У выпадку з замежнікамі неабходна будзе ўказаць грамадзянства і дадзеныя дакументаў, якія сведчаць асобу. Да заявы патрэбна прыкласці копіі дакументаў, якія пацвярджаюць неабходнасць наведвання тэрыторыі з кантраляваным прапускным рэжымам.